Вітаем усіх, хто разам з намі вивучае беларускую мову. Тэма урока – прамое і пераноснае значэнне слова. Над намі словы ўладараць. Мы чуем і гаворым іх. Так вобразна выказаўся пра слова паэт Сяргей Грахоўскі, які добра разумеў уладу слова над чалавекам. Сёння на уроку мы працягнем наша знаёмства са словам. Спадзяюся, вы засвоіце, якое лексічнае значэнне слова называецца прамым, а якое пераносным. Прамое значэнне – гэта асноўнае, першапачатковае значэнне слова. Напрыклад, у словазлучэнні «залаты пярсцёнак» прыметнік «залаты» ужыты ў прамым значэнні. Лексічнае значэнне слова – той, які зроблены з золата. А ў словазлучэнні «залатая восень» прыметнік мае пераноснае значэнне. Адбыўся перанос па колеры. Пераноснае значэнне слова – гэта вытворнае, другаснае значэнне, што ўзнікла на аснове прамога і звязана з ім па сэнсе. У сказе «вые воўк» дзеяслоў ужыты ў прамым значэнні, а ў сказе «вые ветер» у пераносным. Перанос слова можа адбывацца на аснове розных падабенстваў. У словазлучэнні «нос чалавека» слова «нос» ужыта ў прамым значэнні, нос лодкі у пераносным. Як бачым, адбыўся перанос па форме. Хвост лісы, хвост калоны, па месцы знаходжання. Залатая манета, залатая пшаніца, падабенства па колеры. Прамое значэнне такім чынам – гэта тады, калі слова прама указвае на прадмет ці з'яву, прымету дзеяння. Напрыклад, мядзведзь – вялікая драпежная жывёліна. Мядзведзем у пераносным значэнні мы называем няспрытнага, непаваротлівага чалавека. Такім чынам, пераноснае значэнне ўзнікае пры пераносе уласцівасцей аднаго прадмета з'явы прыметы дзеяння на другі. Разгледзім, як падаецца ў тлумачальным слоўніку пераноснае значэнне слова. Так, у скарніку, які знаходзіцца ў інтэрнэце, чытаем, што слова «мора» мае тры значэнні. Першае значэнне заўсёды прамое. Таму помнім, што адназначныя словы заўсёды маюць толькі адно прамое значэнне. Другое і трэцяе значэнні слова «мора» пераноснае, абазначаны паметай пераноснае значэнне. У друкаваным тлумачальным слоўніку беларускай мовы пераноснае значэнне абазначаны паметай перан. Трэба запомніць, што прамое і пераноснае значэнне слова адрозніваюцца толькі ў словазлучэннях і сказах. Прачытаем трэцяе пераноснае значэнне слова «мора». Вялікая колькасць каго-небудзь чаго-небудзь ілюстрыруецца прыкладамі словазлучэннямі «мора людзей», «мора кветак». Параўнайце. Жалезная рыдлёўка, жалезная воля. Калючы вожык, калючы погляд. Чэрствы хлеб, чэрствы чалавек. Льецца вада, льецца песня. Толькі словазлучэнне ці сказ дае магчымасць адрозніць прамое ці пераноснае значэнне слоў. Дарэчнае ўжыванне слова ў пераносным значэнні робіць наша маўленне вобразным і выразным. Таму мы часта сустракаем словы ў пераносным значэнні ў мастацкім стылі. Успомнім верш Максіма Богдановича «Зімой». «Здароў, марозны звонкі вечар, здароў, скрыпучы мяккі снег. Мяцель не вее, сціхнуў ветер, і волен лёгкіх санак бег. Як мары, белыя бярозы, пад сінявой начной стаяць. У небе зоркі ад марозу, пахаладзеўшыя дрыжаць. Зоркі дрыжаць, пахаладзеўшыя». Словы ўжытыя ў пераносным значэнні.
а ў Анатоля Грачанікава зоры спяваюць у дзіўным хоры. Цікава, што часам і вершы з'яўляюцца дзякуючы словам, ужытым у пераносным значэнні. Так Рыгор Барадулін, ведаючы пра сусветную павуціну інтэрнэт, напісаў для дзяцей верш «Павуцінне». Абавязкова знайдзіце і пачытайце яго. А зараз паслухайце ўрывак з твора. Ёсць павук, нябачны, быццам сон. Павуцінаю няўлоўны ён, абвівае шар зямны з імпэтам, той павук завецца інтэрнэтам. Падводзячы вынікі ўрока, хочацца сказаць, што сёння мы пазнаёміліся з прамым і пераносным значэннем слоў. Адказалі на пытанне, як адбываецца перанос значэнняў слова з аднаго прадмета на другі, як абазначаецца ў слоўніку пераноснае значэнне слова. І вельмі важна, што словам павінны ўмець карыстацца не толькі паэты, але яшчэ і мы з вамі, а для гэтага трэба ўмець з ім працаваць. Поспехаў вам! Любіце і вывучайце родную мову.